Назва аповесці адразу выклікае шэраг асацыяцый. Гэта адсылка да вядомага лабірынта на Крыце, дзе паводле легенды пачвара з галавой быка патрабавала чалавечых ахвяр. Намёк на палеалітычныя лабірынты, створаныя старажытнымі людзьмі для рытуалаў ініцыяцыі, перапляценне думак чалавечага розуму і намёк на лабірынты цёмных стагоддзяў беларускай гісторыі. І вядома ж, гэта ўказанне на падземныя хады пад Полацкам, дзе ўласна і адбываюцца галоўныя падзеі ў тэксце. Галоўны герой аповесці прыязджае з Вільні ў Полацк. Ён наведвае раскопкі ў Бечцах, а ўвечары знаёміцца з удзельнікамі гуртка, у тым ліку з загадкавым Рыгорам, прозваным падземным чалавекам. Звязка досыць штодзённай і нават незвычайнае пазнанне Рыгора аб падземных хадах і дзвівах, схаваных у іх, якія ён умеў распавядаць з паражэлым рэалізмам, першапачаткова не прадстаўляецца аўтарам як нешта незвычайнае. Падобныя гульні з чытачом выкарыстоўваюцца, каб рассеяць яго ўвагу, каб вырабіць эфект нечаканасці, тыповы для фантастычнай літаратуры. Калі падумаць, то твор Вацлава Ластоўскага цалкам арганічна ўпісваецца ў рамкі жанру антычнай аповесці.